Гімн называецца «Гімн Ціханоўскіх». 29 траўня в Гродно гродзенцы назвалі гэту мою песню менавіта гімнам Ціханоўскіх. Сама песня, напісан тэкст у 2006 годзе, калі быў Астравок Волі на плошчы Каліноўскага. У 2010 яна вісела на сайце Міколы Статкевіча, а ў 2020, скажем, адкрылася другое дыханне, крышку адрэдагаваў яе, і цяпер яе песня называецца «Гімн Ціханоўскіх». Будь здоров, белорусский народ, снимай же огонь у поход, эту хамскую ладу на подмане и страде уж ніколі не будем терпеть. За свободу и волю, за земли нашей долю мы за правду готовы на смерть. Наша кроў не водица, уратуе землица, придется рушить берез и снежок. Будь здоров, белорусский мой люд, ой, здеком триваєш ти тут. На свароги на троне, Люцифер у законе, занедбанная правда Христа. Няўжо дзецям пакінем таго сукіна сына? Мы за праўду гатовыя стаць. Як чырвона-белыя сцягі прыдадуць нам адвагі, калі трэба, паляжам касцьмі. Устаньце ж у поўны свой рост, прывітвай перад вечнасцю хрост. Хай адкрыюцца вочы паглядзець, што мы хочам, а мы хочам лічыцца людзьмі. Мы Дажбогавы ўнукі, нам не жыць пад прынукай. Дай свабоды, а жыцці вазьмі. Бел чырвона-белыя сцягі прыдадуць нам адвагі. Перамогу здабудзем жыццём. Жыве Беларусь! Стоп! Жыве!